Не прайшло і тыдня пасля прысуду Віктара Бабарыку, якога Вярхоўны суд асудзіў на 14 гадоў зняволення, этапавалі ў наваполацкую калонію. Тым часам супраць журналіста Аляксандра Івуліна распачалі крымінальную справу. Нібыта ён перакрыў праезжую частку падчас адной з акцыяў пратэсту ў Менску. Сілавікі знайшлі адпаведны фотаздымак у сеціве, дзе Аляксандр проста стаіць на праезжай частцы. Вітаю, спадарства, гэта праграма Белсат Зум. Мяне завуць Віталь Бабін і запрашаю на выданне. Solidaridad! Mit Belarus! Я, конечно, в шоке о том, что нас полиция даже здесь сопровождает. Это для меня было, конечно, шок. Не задерживает, как у нас. Поэтому я здесь. Я чувствую здесь себя свободной. Те, которые пересекают, они люди. Их право. А что те, которые это все, как это, ну, сделали гоголь-моголь от этого, это политики. Пачынаем выданне з міжнародных тэмаў: пратэсты на Кубе. Таксама крымінальныя разборкі ў неспакойнай Венесуэле, ну і датэрміновыя парламенцкія выбары ў Малдове. Як гэта ўсё можа быць звязана з Беларуссю? Абмяркуем разам з нашым экспертам, адмыслоўцам у нееўрапейскіх цывілізацыях Яўгенам Красуліным. Спадар Яўген, вітаю вас. Дзень добры. Упершыню за 30 гадоў бадай такія моцныя, гучныя антыўрадавыя выступы на выспе свабоды на Кубе. Чым яны могуць быць звязаны, якая прычына і чаму такі, ну, вялізны перарыў быў, ажно 30 гадоў не было гучаць вось гэтых пратэсных галасоў? Ну, конечно, перапынак быў крышачку меншы, чым 30 год. Усё ж такі сярэдзіна 90-х, 94 год, калі былі апошнія моцныя выступленні. Но зноўку, калі мы кажам пра маштабы гэтых выступленняў, то тут, ну, калі мы параўнаем з выступленнямі ў некаторых іншых краінах, яны, шчыра кажучы, не ўражваюць. У 90-х гэта гаворка ідзе пра сотні удзельнікаў. Цяпер, ну, судзячы па тых звестках, якія даходзяць да нас, гэта тысячы удзельнікаў. Но тым не менш, сапраўды для Кубы гэта, канечне, значная падзея, таму, уласна кажучы, яна і выклікала такі падвышаны інтарэс. Падставы гэтых падзеяў, ну, вось калі казаць пра 90-е гады, гэта, канечне, глыбачэзны эканамічны крызіс, звязаны і з распадам сацыялістычнага лагеру, і з тым, што Куба перастала атрымліваць дапамогу ад Савецкага Саюзу, адпаведна, адразу прасела эканоміка. А цяпер, ну, цяпер, уласна кажучы, працяг таго, што той сістэмы, якая была пабудаваная на Кубе пасля рэвалюцыі, такая сістэма, якая, ну, уласна кажучы, для эканомікі не надта спрыяльная. Гэта плянавасць, гэта дзяржаўны менеджмент, ну, практычна прыватных прадпрыемстваў няма. Для эканомікі, канешне, гэта не надта добра. І палітыка, якая ідзе пасля адмысловага перыяду на Кубе, яна арыентавана, уласна кажучы, на скасаванне, не тое што скасаванне, канечне, памяншэнне ролі дзяржавы ў эканоміцы. Вось цяпер, калі паглядзець на статыстыку, у Кубе недзе 78% занятых у дзяржаўнай сферы і каля 22% у прыватнай. Гэта, канешне, гіганцкі крок наперад. Плюс 1 студзеня 21 году бягучага абвешчаны яшчэ большее пашырэнне для прыватнай дзейнасці ў эканоміцы. І, уласна кажучы, гэта, ну, станоўча ўплывала на эканамічную сітуацыю. Але паралельна з гэтым Куба атрымала некалькі моцных удараў, у першую чаргу, канечне, праз эпідэмію ковіда. Гэта не толькі праблемы, скажем так, з аховай здароўя, доступ да лёкаў, дэфіцыт якіх адчуваецца на Кубе даволі моцна. Гэта ж яшчэ і удар по турызму. А за кошт турызму Куба жыла, ну, скажем так, не тое, што неблага, але турызм быў добрым дадаткам для астатняй эканомікі. І вось тут, калі кубінцы сутыкнуліся з бракам вось гэта прыезду гасцёў у краіну, Гэта адразу негатыўна адбілася на агульнай сітуацыі. Плюс яшчэ праблемы ў энергетыцы. Гэтыя праблемы былі прызнанымі і кубінскім урадам. Былі вымушаны кубінцы на Кубе падняць цэны для спажыўцоў на энергію, што прывяло, уласна кажучы, да незадаволенасці без выйсця на вуліцы, але відавочнай настолькі, што кубінскае кіраўніцтва было вымушана адыграць назад у гэтым пытанні. Тым не менш, з энергетыкай там праблемы адчуваюцца. Літаральна, ну, вось на днях адключалася электраэнергія у шэрагу населеных пунктаў на Кубе. Гэта таксама ўсё паўплывала на настрою грамадзянаў, і ў выніку вось учора гэта ўсё выбухнула выйсцем на вуліцы. Скажыце, калі ласка, ці можна ўвогуле правесці якія-небудзь паралелі з сітуацыяй у Беларусі, бо таксама былі палітычныя патрабаванні, эканамічныя патрабаванні ў 2020 годзе, яны і застаюцца цяпер. Ці гэта абсалютна розныя сітуацыі? Не, я думаю, сітуацыі гэта, скажем так, аднаго гатунку. Гэта незадаволенасць людзей агульнай сітуацыі ў краіне. Нельга казаць, што там нешта канкрэтнае, вось, напрыклад, кошты на электраэнергію, ці гэта сітуацыя з ковідам. Гэта ўвогуле незадаволенасць тым, што адбываецца ў краіне. І тут могуць быць неакрэсленымі, нават, можа, не зусім асэнсаванымі лозунгі і, скажем так, запыты пратэстоўцаў. Вось як учора на Кубе гучалі, ну, такія заклікі, як сыход у адстаўку прэзідэнта і адначасова першага сакратара камуністычнай партыі. Гэта цяпер Дыас-Канель, ён фактычна галоўны кіраўнік, вышэйшая асоба у палітычнай іерархіі на Кубе. І ў той жа час вось мы бачым па гэтым характэрным лозунгу «Patria y vida», «радзіма і жыццё». Гэта парафраз знакамітага выразу Фідэля «Patria o muerte», «радзіма ці смерць», якая фактычна зрабілася лозунгам для кубінскай рэвалюцыі, рэвалюцыйнага ўраду. Вось людзям хочацца жыць. Там не паміраць за нейкія ідэалы, паміраць за нейкую палітычную сістэму, ім хочацца жыць. І вось гэта, я думаю, галоўнае, тое, што вывела людзей на вуліцы не толькі на Кубе, але і ў шэрагу іншых краін, што мы назіралі вось за апошнія гады. Ну і вось, дарэчы, от даўно нічога было чутно пра Венесуэлу, і вось стала вядома, што банды, якія раней фінансаваў Мадура, а да яго і Чавес, супраць апазіцыі, цяпер яны выступаюць супраць ураду. Чаму так адбылося і ці магчыма такі сцэнар у Беларусі, калі, напрыклад, праплачаныя прапагандысты Беларусі альбо гэтак званыя ябацькі, як іх кажуць, могуць выступіць у нейкі момант супраць уладаў Беларусі? Безумоўна, такая магчымасць ёсць. Іншая справа, што, ну, скажем так, у Беларусі гэта не выглядае ў такіх маштабах. І я б тут нават узяў хутчэй не Венесуэлу, а Гаіці. Вось дзіўна, што ў нас так крышачку гэта пашумела, гісторыя з забойствам прэзідэнта тамтэйшага. Но у нас пра Гаіці вельмі слабыя ўяўленні, таму адразу гэтую гаіцянскую саву нацягнулі на беларускі глобус і зрабілі абсалютна неслушныя высновы. А там-то якраз вось, калі казаць пра бандытызм, гэта Гаіці. І бандытызм менавіта утвораны былымі паліцыянтамі, былымі супрацоўнікамі органаў там аховы парадку, спецыяльных службаў і таму падобнае. І з такімі бандамі змагацца вельмі складана, а ўзнікаюць яны, зразумела, калі. Калі у ураду няма рэсурсу дзеля таго, каб, скажем так, выкарыстоўваць іх, утрымліваць іх у пэўных рамках, дзе бы яны не парушалі парадак, а ахоўвалі яго. Спадар Яўген, яшчэ вось цікавая навіна: у Малдове адбыліся датэрмінова парламенцкія выбары. Перамагаюць там прыхільнікі дзеючай прэзідэнткі Маі Санду, а вось сацыялісты на чале з былым прэзідэнтам Ігарам Дадонам набіраюць крыху больш за 30%. Вядома, што Аляксандр Лукашэнка сябруе з Ігарам Дадонам і не вельмі зараз ідзе на кантакты з афіцыйным Кішынёвам, альбо афіцыйны Кішынёў не ідзе на кантакты з Менскам. На ваш погляд, як гэта у далейшым паўплывае на дачыненне паміж Малдовай і Беларуссю? Ну, я думаю, ўсё ж таки на беларуска-малдоўскія адносіны будзе уплываць не, скажем так, адносіны паміж Лукашэнкам і Дадонам, а яны сапраўды, ну, бачна, нават вось по Фейсбуку Дадона бачна вось гэтае сяброўскае пачуццё, якое існуе паміж гэтымі двумя людзьмі. Дадон вітаўся, апошняе вітанне гэта было з нагоды 3 ліпеня. Но я думаю, зараз у Беларусі праблемаў больш іншых і больш істотных, чым перамога праеўрапейскай партыі ў Малдове. Як будуць у далейшым разгортвацца адносіны паміж нашымі краінамі, гэта залежыць ад таго, у які бок пойдзе, скажем так, сітуацыя ў Беларусі. Скажыце, калі ласка, а чаму вось сённяшняе кіраўніцтва Малдовы не мае выразнай пазіцыі па Беларусі, увогуле па падзеям, то, што адбываецца ў нас? Ну, я думаю, з той жа падставы, чаму большасць беларусаў таксама не маюць уяўлення, што адбываецца ў Малдове, бо, ну, гэта недзе на перыферыі інтарэсу. Скажем так, усё ж таки у Малдовы таксама, як і у нас, ёсць свае інтарэсы, свае праблемы, ёсць свае мэты, якія яны прагнуць дасягнуць. Ну і Беларусь тут не з'яўляецца нейкім істотным, ну, скажем, чыннікам, які будзе ўплываць на дасягненне гэтых мэтаў. Я думаю, з цягам часу, калі там, ну, вось зноўку, раней была большасць у парламенце у левых сілаў у Малдове, цяпер будуць прадстаўнікі правых там у большасці, і, магчыма, гэта паўплывае у тым ліку і на вось гэтую артыкуляцыю пазіцыі па Беларусі. Плюс, канечне, прагна быць бліжэй да Еўропы. Магчыма, і тут таксама паўплывае на фармулёўку гэтай пазіцыі. Но з іншага боку, мы ўсе ведаем, што там ёсць адзін фактар, які, калі мы паглядзім на постсавецкую прастору, бачым даволі шмат кропак, дзе такі фактар быў арганізаваны. Гэта фактычны падзел краіны, і вось гэты фактычны падзел краіны, ён уплывае, безумоўна, у тым ліку на, скажем так, выказванне сваёй пазіцыі па міжнародных справах, у тым ліку, скажем так, па такіх пытаннях, як вось праблема Беларусі. Но, паўтаруся, я думаю, што спадарыня Санду, яна даволі хутка агучыць сваю пазіцыю па Беларусі, і хутчэй за ўсё яна будзе выглядаць праеўрапейскай, блізкай да еўрапейскай. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Наколькі бяспечна пачуваюць сябе беларусы, якія уцяклі ад пераследу з радзімы ў суседнюю Расею? Наша каляжанка Аксана Гандзюк паразмаўляла з праваабаронцам маскоўскай хельсінскай групы Раманам Кісялёвым. Роман, спасибо большое, что согласились на комментарий. Могут ли чувствовать себя белорусы, которые убегают из своей страны, в безопасности в России? И да, и нет, смотря с какой стороны смотреть. То есть принципиально важно сказать то, что, конечно же, существует серьезная угроза. В первую очередь это факт близости России и Беларуси в смысле интеграционных процессов, и это предполагает возможность использования экстрадиционных механизмов для возвращения людей из России в Беларусь по политически мотивированным уголовным делам. И это наша практика уже показывает то, что данная система применяется. людей объявляют в межгосударственный розыск, который действует на территории наших двух стран. И, по сути, люди оказываются, если они попадают под уголовное преследование и при этом находятся в России, они попадают в ловушку. То есть они не могут отсюда больше уехать, потому что у них закрыты выходы из страны, им запрещается выезд. А во-вторых, их объявляют в розыск. Соответственно, при первой проверке патрулем через системы вас обнаружат и задержат. И более того, вас могут еще задержать по наводке. То есть есть определенная работа, которая ведется правоохранительными органами. То есть они не просто сидят и ждут, пока вас найдут. Вас действительно могут искать. Белорусские органы могут присылать конкретную информацию о том, что вот вы предположительно находитесь там-то, там-то, посмотрите там, пожалуйста. Вот. Вместе с тем, конечно, можно сказать то, что на данный момент, хотя и существуют эти угрозы, есть определенная степень безопасности, потому что, хотя применяются эти механизмы, они применяются не повально против неограниченного числа лиц. У нас дел по экстрадиции всего 8 было. А во-вторых, то, что даже в случае, если вас объявили в розыск и потом задерживают, запускаются экстрадиционные механизмы, которые занимают довольно значительное время. И да, скорее всего, вы будете сидеть в изоляторе, но при этом вас довольно длительное время не будут возвращать домой. И есть мы для того, чтобы оказывать вам поддержку. И мы очень надеемся, то, что вот мы сейчас подходим там к терминальной стадии, я думаю, мы об этом позже поговорим, к терминальной стадии по нескольким делам, и мы очень надеемся, то, что нам удастся защитить этих людей, они будут возвращены в Беларусь, и можно будет сказать то, что все-таки определенная небольшая степень безопасности, но в России для белорусов есть. Но я бы, конечно, рекомендовал сюда не ехать, если есть такая возможность. Даже так. А расскажите, какие еще преследования, с какими еще преследованиями сталкиваются белорусы, которые попадают в Россию? В целом тут можно выделить несколько категорий различных видов преследований. Самое первое и самое главное, мы уже упомянули, это преследования по уголовным делам, которые были возбуждены в Беларуси и по которым людей объявляют потом в России в розыск. Это первый путь. Соответственно, он самый простой в том смысле, то, что он очень понятный и понятно, как он работает. И мы, как правозащитники, понимаем, как здесь помогать, потому что мы знаем, какие здесь правовые механизмы задействованы и на какие кнопки нам жать. Второй механизм, он такой более хитрый. А именно, когда различных белорусских оппозиционеров или активистов здесь выдавливают из страны миграционными механизмами. Миграционные механизмы, они очень проблемны, потому что они очень слабо поддаются отчетности, очень плохой судебный контроль. И вопросы государственной безопасности, за которые ведут обычно Федеральная служба безопасности, вообще не поддаются судебной оценке. И третий поинт, это третий вид преследования – похищение. Благо, таких историй мы знаем немного. Две самые яркие истории – это история Александра Федуты и, по-моему, Сергея Зинковича. Почему я говорю, это еще один вид преследования? Вне зависимости от того, знаем мы, не знаем, они готовили государственный переворот, не готовили, не были задействованы правовые институты. Мы не просто так защищаем людей по экстрадиции, потому что здесь есть определенная, во-первых, система, которая должна проходить. То есть людям должны быть гарантированы их права. У них есть возможность обжаловать решения по поводу их выдачи. Им дом может угрожать различного рода опасности. Расскажите, пожалуйста, подробнее, на какую помощь могут белорусы рассчитывать, попавшие в Россию по политическим мотивам? Есть несколько видов. Не все виды оказываем непосредственно мы, но мы, в принципе, в близком контакте со всеми находимся, поэтому знаем, как это работает. Во-первых, здесь в России есть довольно сильная белорусская диаспора. Она, конечно, сейчас очень сильно пострадала из-за этих всех случаев. Многие там боятся за собственную безопасность, залегли на дно, другие уехали. И, в общем, конечно, сейчас это уже не то, что было во второй половине 2020 года. Тем не менее, белорусская диаспора остается довольно сильной, и она стремится помогать людям, оказавшимся в беде. То есть спектр помощи довольно разный. Бывает, оказывается, помощь там в поиске жилья, там какой-то первичном обустройстве в случае там каких-то исключительных ситуаций. Помогает даже с поиском работы. Вот, помогают с какой-то интеграцией в местное сообщество. Вот, это что касается таких социальных моментов. Что касается же правовых, То мы, как Московская сельская группа, совместно с Комитетом гражданского содействия, который специализируется на миграционных вопросах и помощи мигрантам, мы как раз запустили совместный проект помощи правовой белорусам, которых преследуют уже не в Беларуси, а в России, но по белорусским мотивам. Вот. И мы, соответственно, предоставляем полную правовую поддержку за собственный как бы счет белорусам, которых пытаются экстрадировать, например, и в том числе белорусам, которым угрожает выдворение через миграционные механизмы. Можете дать несколько советов, что делать белорусам, которые собираются бежать от репрессий в плане безопасности, что им делать? Если вот брать вот с какой-то точки начала, вот ты белорус, оказавшийся в Беларуси, ты знаешь, что тебя сейчас будут преследовать, здесь следует сказать несколько вещей. Первая вещь – это нужно понимать, в связи с чем тебя могут преследовать. Большинство людей становятся, их преследуют по какой-то такой уголовной линии уже после того, как они подвергались административным преследованиям. То есть они там были задерживались на митингах или там их за какой-то флаг на балконе принимали, еще что-то. Ну, то есть вариантов здесь много. Конечно, я бы говорил то, что надо ехать в Евросоюз или хотя бы в Украину, потому что оттуда хотя бы никто выдавать не будет. Это как бы стопроцентно. Более того, в Литве, Польше, допустим, существуют довольно тоже сильные белорусские организации, которые и поддержат на первых порах, и там помогут с работой, оформлением и так далее. И третья точка – это Россия. Но Россию бы, условно говоря, я бы выбирал либо как перевалочный пункт, то есть когда ты едешь с целью того, чтобы поехать куда-то дальше. Это довольно удобная модель, потому что у многих белорусов есть какие-то связи в России, родственники, друзья и так далее. Но в России как бы главная проблема, как я с чего начинал, то что здесь для тебя могут закрыться границы. Если ты пропустишь момент, когда на тебя возбудят уголовное дело, то ты как бы попал. Потому что, скорее всего, тебе сразу же выпишут запрет на выезд, ты сразу же попадешь в базу МВД Беларуси. Если ты попадаешь в базу МВД Беларуси, ты очень быстро попадаешь в базу запрет на выезд из России. Латвія ўзмацняе ахову на мяжы з Беларуссю, тым часам Літва, дзе за апошнія сотні затрымалі яшчэ 60 чалавек, якія спрабавалі нелегальна патрапіць на тэрыторыю Еўрапейскага звязу, заклікае да пятага пакету санкцыяў супраць афіцыйнага Менску. Белсат з'ездзіў на заставу ў літоўскі горад Друскінінкай, дзе на ўласныя вочы пабачыў, як гэтыя людзі спрабуюць патрапіць на тэрыторыю Літвы праз Беларусь. Хуткія прыгатаванні, вечаровая перазменка, і мы гатовыя ехаць. Наш экіпаж узначальваюць памежнікі Рокас і Эвалдас. Абодва прызнаюцца, што за апошнія некалькі тыдняў працы пабольшала ў некалькі разоў. Priklauso nuo situacijos. Вядома, усё залежыць ад сітуацыі. Бывае, проста патрулюеш, і ніякіх праблемаў. Але цяпер узмацнілася нелегальная міграцыя. Даводзіцца і бегаць, і затрымліваць. З псіхалагічнага гледзішча мне гэта не складана. А як у іншых калегаў з гэтым, не ведаю. Праца памежнікаў адбываецца адразу па некалькіх кірунках. За маімі плячыма знаходзіцца гэтак званы пост. Менавіта ў гэтым месцы літоўскія памежнікі выбрачна правяраюць аўтамабілі, якія перасякаюць беларуска-літоўскую мяжу. Но ўжо пазней каманда выпраўляецца ў лес, дзе непасрэдна адбываецца патруляванне тэрыторыі на момант, калі гэтыя незаконныя перасячэнні мяжы могуць мажлівыя быць ляснымі тропамі. Рокас і Эвалдас працуюць 12-14 гадзінаў, у залежнасці ад таго, якая змена. Памежнікі кажуць, што затрыманні мігрантаў адбываюцца звыкла ўначы. Некаторыя з іх проста ідуць ляснымі сцежкамі насустрач памежнікам, іншыя хаваюцца ды спрабуюць уцячы. Taip, čia vyksta sulaikymai ir didžioji У розны час людзі трапляюцца з рознай частатой. Часам гэта нейкая адна невялікая група, услед за ёй адразу ідзе іншая. Потым праз гадзіну яшчэ адна. Звыкла яны дзеляцца на невялікія групы ці ідуць паасобку. Мы блакуем пэўны ўчастак дарогі і чакаем, калі яны выйдуць на нас. Jau kita įvairiai. Мы знаходзімся ў месцы, дзе літоўскія памежнікі найчасцей ловяць людзей, якія спрабуюць незаконна перасекчы беларуска-літоўскую мяжу. Днямі тут затрымалі больш за 150 асобаў. І для таго, каб гэта зрабіць, спатрэбілася дапамога паліцыі, а таксама адмысловага верталёту. Паабапал дарогі расстаўленыя адмысловыя жоўтыя карткі, якія паведамляюць, што перасячэнне мяжы тут строга забаронена. Мігранты, а гэта як мужчыны, гэтак і жанчыны разам з дзецьмі, звычайна вельмі добра апранутыя, кажа Рокас. Агрэсія з іхнага боку вельмі рэдкі выпадак. Часцей за ўсё яны самыя здаюцца ў рукі памежнікаў, калі бачаць, што за імі ідуць. Вось гэтыя бярозы, якія вы бачыце за маёй спіною, гэта ўжо тэрыторыя Беларусі. Тут усяго нейкіх 200-300 метраў. Тут таксама мігранты спрабуюць перасекчы мяжу, і з наступленнем цемнаты, нягледзячы на тое, што тут вельмі добрая праглядальнасць, памежнікі карыстаюцца цеплавізарам. Мы вяртаемся іншай дарогай. У пэўны момант Рокас і Эвалдас выходзяць з машыны і ўважліва праглядаюць тэрыторыю. Праз момант знаходзім белую куртку. Яе пакінуў той, хто б не хацеў прыцягваць увагі. Бліжэй да 12 гадзіны градус трывогі нарастае. Нас просяць не ўключаць святла, тэлефонаў і гучна не размаўляць. Памежнікі ўважліва слухаюць начныя гукі, і вось яна, каманда па месцах. Bėgis, bet paskui jie gali rinkelę pasiduot. Tai kiek žmonių dabar perėjo? Dabar keturi asmenys perėjo sieną. Keturi asmenys perėjo sieną. Taip. Сейчас перешли границу 4 человека. Klauso 15. Važiuokit kol kas ant 39. Проста ў гэты момант нам пашчаслілася акурат знайсці трох чалавек, якія хаваліся ў лесе. Наша каманда пачула іх менавіта па гуках, і зараз яны папрасілі, першае, што яны папрасілі, гэта вады. Яшчэ адзін з мігрантаў быў непадалёк. Хлопец прызнаўся, што ён прыехаў з Іраку і адразу папрасіў палітычнага прытулку. У вачах затрыманых страх і адначасова праступаюць слёзы. Рызыкоўная вандроўка на дадзеным этапе скончаная. Аднак не праходзіць і паўгадзіны, як нам па рацыі паступае новае паведамленне. Ну, ось яшчэ двое затрыманых, хлопцы, відавочна, з адной з афрыканскіх краінаў трапілі на тэрыторыю Еўрапейскага звязу. На ўсе пытанні, заданыя па-ангельску, хлопцы адказваюць толькі па-французску. Як вынік, за ноч 10 затрыманых на тэрыторыі, якая належыць да Друскінінкайскай заставы. Give me your bag. Як яны перасеклі мяжу ў Беларусі, звыкла не распавядаюць. Дакументы адсутнічаюць. Часам яны нават не называюць сваіх імёнаў і краіну паходжання. Истории разные. Часть с африканских стран в основном говорят о том, что они прибыли в Беларусь как студенты и, проучившись какое-то время, их просто выдворили из этих учебных заведений, и они просто посмотрели, что самый ближайший путь в Евросоюз через Литву. Другие просто в поисках лучшей жизни, экономических, ищут работу хорошо оплачиваемую. Каб спыніць хвалю нелегальнай міграцыі, кіраўніцтва краіны ўжо усталёўвае калючы дрот каля межаў з Беларуссю. Аднак гэта не ўсё. Мы все-таки стараемся, что видеонаблюдение на всем промежутке границы, это 680 километров, на этот момент только 38% у нас видеонаблюдение есть. Мы не маглі не пацікавіцца, як самыя літоўцы ставяцца да гэтай сітуацыі. Ну как, нехорошо, плохо? Те, которые пересекают, они люди, их право. А что те, которые это все, как это, ну, сделали гоголь-моголь от этого, это политики. Я думаю, что в каком-нибудь случае есть и неправдивые люди, которые используют этот border, я не знаю, границу. И есть, которые нуждаются в помощи. Это не первый кризис такой. Имела и Финляндия с Россией, и Норвегия имела такие кризисы, когда ну, те, которые должны охранять границу, пропускают через границу к другим странам. Сейчас наша участь такая. Я думаю, справимся. Ничего здесь плохого. Просто надо, как бы сказать, выяснять, кто к нам приезжает, и цивилизованно, по гуманистическим принципам посылать обратно домой. Что поделаешь, сотрудничать с белорусским режимом не выйдет. Это политика. А политика, ну, не буду ругаться и не буду говорить образно, это вот такое. У службе аховы дзяржаўнай мяжы Літвы прызнаюцца, што кантакты з беларускім бокам спыніліся яшчэ з пачатку гэтага года. Если у нас было бы сотрудничество с другой стороны, пограничниками, мы, наверное, бы знали, когда это закончится. Но когда нету. Граница все-таки охраняется с двух сторон. Когда сейчас идет охрана только с одной стороны, я думаю, это еще долгое время такая ситуация у нас будет на границе. Не спадзеючыся на дапамогу Беларусі ўжо ў бліжэйшы час, літоўская дэлегацыя плануе паехаць у Ірак, Турцыю і Грэцыю, каб абмеркаваць мігранцкі крызіс. Ну а сам Еўрапейскі звяз накіруе ў Літву верталёты, якія будуць патруляваць памежную тэрыторыю. Агулам еўрапейскае агенцтва памежнай і берагавой аховы Фронтэкс ужо з гэтага тыдня больш чым у два разы павялічыць маштабы аперацыі на беларуска-літоўскай мяжы. Віталь Бабін, Белсат. Уласна, тэму мігранцкага крызісу абмяркуем з літоўскім палітолагам Віцісам Юрконісам. Віціс, прывітанне. Прывітанне. Еўрапейскі звяз ужо заявіў пра тое, што можа прыпыніць выдачу візаў беларусам у сувязі з гэтым мігранцкім крызісам. Як вы разглядаеце такія крокі з боку Брусселю, магчымыя крокі? Ну, я надеюсь, что все-таки там разделяют белорусский режим и граждан Беларуси, да. То, что делается с нелегальной миграцией, и это действие белорусского режима, как минимум при содействии, да, так что санкционировать надо режим, а не белорусских граждан. Літва ўжо заявіла, што будзе дамагацца ўвядзення пятага санкцыйнага пакету для ўладаў Беларусі. На ваш погляд, ці ён дапаможа развязаць гэты мігранцкі крызіс? Не, не думаю. Ну, то есть пятый пакет был бы так или иначе, потому что репрессии все равно в Беларуси продолжаются. Второе, что с этим всей этой ситуацией наверняка появится пару новых чиновников, которые ответственны за как бы межу, но так, я думаю, что надо понимать, что так инцидент с Ryanair, так эта вся приграничная история, это последствия нерешительности нашей по поводу нелегитимного режима в Беларуси. Основная проблема, головная проблема – это Александр Лукашенко, и он делает все, что может, чтобы раздражать соседей и так далее. И потому надо решать это, надо решать то, что мы сказали в августе, что нужны новые свободные и прозрачные выборы, и тогда наверняка и проблем было меньше. Скажыце, вось чаму найбольш церпіць Літва? Ці азначае гэта, што, напрыклад, польска-беларуская мяжа лепш ахоўваецца з польскага боку? Не думаю. Я думаю, что белорусские улады понимают хорошо, что Литва одна из самых активных, если не самая активная. Плюс, я думаю, что тоже им болезненно то, что в Литве находится Светлана Тихановская и ряд других персоналей. Ну и тем, и что был дан офису Светланы Тихановской статус, и за это хотят как навредить, показать якобы место Литвы. Ну, надо сказать, что и ранее как бы никакого добрососедского отношения не было, доверия к белорусскому режиму не было. Так что Это уже не первый раз провокации всякие, Запад и атомная станция та же самая, она же была и раньше. Так что это небольшая новость, и как-нибудь протерпим, а режим Лукашенко все равно рухнет. Якія яшчэ захады рэальна можа ў гэтай сітуацыі увесці Еўразвяз, каб паўплываць на Александра Лукашенко? Ну, основное, я думаю, что это все-таки международные организации и международная ответственность. То есть, если вы просто надо понимать, если Запад, международное сообщество в целом толерирует режим Лукашенко, это безнаказанность, репрессии против СМИ, против рядовых граждан, то есть все закатает в асфальт, то и мы ничего с этим не делаем, значит, ну что наша ценностная повестка значит? Насколько мы должны иметь принципиальный подход, потому что Беларусь не является какой-то очень-очень сильной страной, не очень богатой всякими ресурсами. Так если мы по Беларуси как бы не принципиальны, вы только подумайте, как это все видят другие авторитары. Владимир Путин, Китай и так далее. Так что в некой форме Беларусь является тоже лакмусовой бумагой насчет того, насколько действительно наша вот ценностная повестка, повестка свободы, повестка демократии, прав человека. И это вопрос и к Швеции, которая в председательстве ОБСЕ, это и вопрос всему Евросоюзу, и ООНовским структурам так само. Ці не лічыце вы, што новыя санкцыі могуць яшчэ больш раз'юшыць Лукашэнку, бо відавочна, што пасля ўвядзення сектаральных санкцый Еўразвязу была пастаўлена мэта цалкам зачысціць інфармацыйнае поле, як мы ўжо назіралі на мінулым тыдні? Ну, не исключено. То есть, а выбор-то какой? То есть мы говорим про санкции, которые, ну, по сути, только в июне дали какой-то ощутимый результат и был какой-то мерой давления. До этого все предыдущие пакеты были больше про то, что он показывает нашу принципиальную позицию. Да? Так что, а на протяжении последних 20 лет, по сути, ну, нянчились с режимом, как-то думали, может быть, они сами как-то пойдут по пути диалога или какого-то там модернизации и так далее. Обещаний было вот столько. Результат нулевой, то есть даже ниже, чем нулевой, то есть мы видим тотальный регресс. И это не вопрос, что кто-то что-то должен Евросоюзу. Белорусский режим должен белорусским гражданам. Они ущемляют права белорусских граждан. Белорусские граждане не имеют права выбора и стали заложниками режима. И это неправильно. То, что мы хотим, это чтобы белорусские граждане имели право выбирать свое будущее и свою власть. Власна, як это адбываецца ва ўсіх дэмакратычных краінах. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам. На развітанне прапаную чарговую акцыю салідарнасці, якая гэтымі днямі адбылася ў нямецкім Кёльне. Нягледзячы на кавіднае абмежаванне, нямецкія ўлады ўсё ж такі дазволілі правядзенне гэтага маршу, у якім узялі ўдзел каля 100 чалавек. Галоўны пасыл гэтай акцыі – салідарнасць з нашымі арыштаванымі калегамі. Это акция диаспоры НРВ «Либертас Беларусь». Они происходят уже практически год, с конца июля прошлого года в разных городах НРВ. Сегодня это в Кёльне, но мы все время меняем города. Дюссельдорф, Кёльн, у нас был Дортмунд, Мюнстер, Эссен, Ахен, Бонн. Каждую неделю мы выходим, чтобы информировать в первую очередь европейское население о том, что проблема в Беларуси есть, что она ни разу не менее острая, а где-то более, и что Беларусь все еще требует внимания и солидарности. Я, конечно, в шоке о том, что нас полиция даже здесь сопровождает. Это для меня было, конечно, шок. Не задерживает, как у нас. Поэтому я здесь. Я чувствую здесь себя свободной. Хочам дапамагчы усім тым, хто змагаецца ў Беларусі за нашу краіну, за нашу будучыню. Робім тое, што можам. Сэрца разрываецца, таму што там сябры, якіх таксама, вось майго сябра Ягора Марціновіча затрымалі на гэтым тыдні. Гэта вельмі, я не магу нават гэта словамі апісаць. Гэта настолькі балюча, настолькі эмацыйна для мяне глядзець гэтыя відэо, чытаць навіны. Таксама іншая моя сяброўка Наста Занько, яе абшуквалі яе кватэру, і іншых людзей. Просто калі гэта чытаеш, немагчыма спакойна на гэта глядзець. Демократию! Беларусь! Мы все знали, в какой стране живем, примерно мы представляли это, но как до августа, конечно, 2021 года все изменил, 2020 года. Вот. Как бы жить так дальше, как мы жили, закрывать глаза на то, что происходило, или жить рядом с теми людьми, которые это закрывают на это глаза, стало просто невозможно. Приходим всегда на акции, потому что я понимаю, что это с моей стороны очень мало, что я могу, наверное, сделать, но я понимаю, что это очень важно. И когда мы сами еще были в Минске и смотрели в телеграм-каналах, да, что, о, ребята, которые там где-то в Германии, в успешной, в благополучной Польше, где-то, ну, где нет вот этого всего, да, ада ужасного, и они выходят, они тратят свое время, и мы еще тогда думали: господи, какие молодцы! Solidarität mit Belarus! На гэтым у нас усё. Дзякуй за ўвагу і заставайцеся з Белсатам і надалей.